6 гадоў гэта вельмі шмат. За гэты час у кагосьці нарадзіліся дзеці. Хтосьці месяцамі чакаў лістоў з турмы. Хтосьці навучыўся хаваць трывогу ад бацькоў і дзяцей. Працаваць, усміхацца, адказваць усё нармальна, калі насамрэч зусім ненармальна. Амаль у кожнай беларускай сям'і з'явілася сваё «да» і «пасля». Затрыманні, ператрусы, хуткі ад'езд з адной валізкай. Змянілася і само штодзённае жыццё. Краіна кожны год губляе найважнейшых спецыялістаў. З'язджаюць лекары, настаўнікі, IT-спецыялісты. У аптэках няма патрэбных медыкаментаў. Праблемы з банкамі і картамі. Складанасці з візамі і падарожжамі. Да таго ж у Беларусі людзі былі вымушаны навучыцца уважліва падбіраць словы і кожны дзень правяраць, ці ўсё ў парадку з блізкімі. Вось як сёння выглядаюць наступствы рэпрэсій. Нам па-ранейшаму балюча. І 6 гадоў чакання дастаткова доўга, каб стаміцца і засумнявацца, ці мае ўсё гэта сэнс. Але з кожным годам становіцца ўсё больш відавочна. 2020 незваротна змяніў Беларусь. Нас прымушаюць маўчаць, але гэта не значыць, што мы пагадзіліся. Нас раскідала па розных гарадах і краінах, але мы не сталі чужымі адно аднаму. Нас спрабуюць пераканаць, што ўсё было дарэмна, але мы ўжо ведаем, якой можа быць Беларусь і якімі можам быць мы самі. Для мяне 9 жніўня гэта абяцанне не забыць. Не забыць, што мы адна нацыя. Не забыць таго самага моманту, калі ў натоўпе з дзесяткаў тысяч чалавек з'явілася адчуванне, што мы здольныя на ўсё. Хтосьці усміхаецца, хтосьці падае ваду. Людзі клапоцяцца адно пра аднаго. І нас шмат. І ўсе мы хочам аднаго — быць вольнымі ды людзьмі звацца. Мабыць, сёння гэтае адчуванне выглядае інакш. Не патрабаваць геройства ад тых, хто штодня жыве ў страху за сябе і блізкіх. Дапамагчы камусьці з працай ці пераездам. Не вырашаць, хто зрабіў дастаткова, а хто не. Не даваць цяжкім гадам зрабіць нас чужымі і недаверлівымі. Мне важна, каб 9 жніўня засталося не толькі на старых фотаздымках і відэа, а каб яно захавалася ў нашай здольнасці дамаўляцца, дзякаваць за дапамогу і самім дапамагаць, калі можам. Мы не ведаем, якія падзеі чакаюць нас наперадзе і калі з'явіцца магчымасць змяніць лёс краіны. Але аднойчы Беларусі зноў спатрэбіцца наша здольнасць давяраць, дзейнічаць разам і браць адказнасць. І да гэтага моманту нам трэба дайсці не зламанымі і не чужымі адно аднаму, а людзьмі, якія ўсё яшчэ памятаюць, дзеля чаго мы выйшлі 6 гадоў таму.